Хвала Христу, вітаю вас, шановні слухачі Радіо Марія і глядачі нашого YouTube-каналу. Сьогодні у нас вельми незвичайний ефір, тому що у нас у гостях хор «Пілігрими» з Мінського Вольгінського приходу. Вітаємо вас! По-перше, їх вельми шмат, і нас сьогодні тут чекає таке колядне подорожжя. А що це таке, я попрошу розповісти керівника хора Любов Шпаковську. Калі ласка. Доброй раніцы, добрый дзень усім слухачам радыё Марыя. Мы вельмі задаволены, што нас запрасілі на гэту цудоўную праграму. І сёння мы сапраўды раскажам пра наша каляднае спеўнае падарожжа. Сёння нас, канешне, шмат, але увогуле нас каля 40 чалавек. Усе не змясціліся, таму што прыйшлі толькі тыя, хто сёння не працуе, і тыя, хто гатоў быў прагуляць школу. Вось, каляднае падарожжа наша вельмі цікавае. Мы праспяваем хрысціянскія песні, прысвечаныя святу Раства Христовага розных народаў. І індзейскія, і французскія, і нямецкія, амерыканскія, англійскія. Усё гэта, спадзяюся, што мы паспеем праспяваць. І пачнем з беларускай калядкі традыцыйнай «Святы вечар». А ў свеце нам навіна была святы вечар, там прачыстая сына радзіла святы вечар, у небе зорачкі засвяціліся святы вечар, прыйшлі мудрацы, пакланіліся святы вечар, каб забіць дзіця, Ірод сам пайшоў святы вечар, ды да ясляў шлях ніяк не знайшоў святы вечар, узрасло дзіця, зваўся Христос Бог святы вечар, праўды свет знайсці ён нам дапамог святы вечар. Дзякуй вялікі. Люба, а вы спяваеце толькі так, на мове арыгінала ці перакладныя? У нас шмат перакладу. Мы стараемся рабіць, каб захаваць частку арыгінальную, частку ў перакладзе, но мы спяваем першы куплет на мове арыгінала, а астатнія куплеты перакладаем на беларускую мову. Некаторыя песні спяваем на арыгіналах, якія яшчэ ці не паспелі перакласці, ці палічылі, што яны прыгожыя ў сваёй аўтэнтычнасці на мове. Не цяжка, все ведаюць мовы, вось на якіх вы спяваеце, так і нямецкую я ведаю, так і грэцкія, все такія паліглоты. Справа трэніровак. 500 раз паўтораць, заспяваюсь і на індзейскай, і на французскай. Практыка показала, што можна асвоіць розныя мовы. Хаця б адзін куплецік. То яшчэ тады паслухаем, так? Вы сказалі, яшчэ мы хацім праспяваць калядку, якую любяць як і каталікі, так і праваслаўных. Гэта беларуская калядка «Неба і зямля». Небо и земля радостно спявают, ангелы свету дива обвящают. Христос народился, Бог объявился, ангелы спявают, пастухи играют, дива обвящают. У Вифлееме весела новина, чистая дева народила сына. Христос народился, Богом явился, ангелы спявают, пастушки играют, дива обвящают. И мы дитятку Богу поклоняймо. Слава на узвышних яму заспяваймо. Христос народился, Богом явился, ангелы спявают, пастушки играют, дива обвящают, дива обвящают. Дзякуй, вельмі прыгожа. А вас цікава, ці вы спяваеце толькі традыцыйныя калядкі, ці таксама сучасных аўтараў? Дзякуй, спяваем розныя калядкі. І адна з нашых самых любімых калядак – гэта лірычная калядка сучаснага украінскага аўтара Романа Брэўко. Калядка прысвячаецца Дзеве Марыі, называецца «У Вифлееме радасць стала». Зірка з неба
Йому Бога всі збачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни, кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Гэта быў такі музычны падарунак нашым сябрам радыё Марыя Ўкраіна, так я зразумела. Ну так і іншыя краіны, я так разумею, таксама не крыўдзіце. Яшчэ куды накіруецеся? Яшчэ наперадзе завіталі да суседзяў в Украіну, а цяпер завітаем у Польшчу і праспяваем польскую калядку 17 стагоддзя «Прыбежэлі до Бэтлеем пастыжы». Першы куплет на польскай мове, астатнія на беларускай. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając kolczy dzieciąteczko na lirze. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pastuszki do Wiflejema szparkaj szli, a do aniołów raznu radości nieśli. Слава на небе Богу, слава на небе Богу, а спокой на землі. Слава на небе Богу, слава на небе Богу, а спокой на землі. Ангел Божий вестку дивную подал им про тое, что сам Бог дитятком стал. Слава на небе Богу, слава на небе Богу, а спокой на землі. Слава на небе Богу, слава на небе Богу, а спокой на землі. Гэту вестку мы так само почули, і Христа всім серцем своїм прийняли. Слава на небе Богу, слава на небе Богу, а спокой на землі. Слава на небе Богу, слава на небе Богу, а спокой на землі. Вау! Куди рушимо далей? Далее у нас по плану, по нашей карте подорожья Так, не Германия. хапаю крышечку карты на заднем фоне. Германия. Наступным разом подрыхтуем. Германии мы проспеваем, бодай, самую вядомую калядку европейскую. Это калядка «Штиле Нахт», «Тихая ночь». Авторами этой песни з'являються Йозеф Мор и Франц Грубер. Песня была написана в 1818 году. То бок ёй уже больше за 200 гадоў, яна перакладзена на многія-многія мовы свету. Зараз мы праспяваем на беларускай мове у перакладзе Наталі Арсеньевай. Так, Лена, Светлана. Тихая ночь, святая ночь, спить уся и снить давно. Тольки Мати святая устяж, тихо в яслях люляє дитя. Спи
Пропоную трошки відпочити від співу і все-таки поговорити. Ось я тоді вже таке питання маю до вас, як до знавця у колядок. Ось традиційно у колядок такі образи всім відомі, так? Немовляці, Маті Божої, пастушки прибігли в Бітлеєм, так? Так, в основному так. Ці існують які-небудь такі, ну, странні, незвичайні сюжети у колядок? Ці сустракалися вам такі? Так, асабліва ва ўсялякіх экзатычных странах сустракаюцца такія сюжэты, да прыкладу, іспанская калядка. У ёй распавядаецца пра тое, як маленькі хлопчык едзе на сваім восліку, вельмі спяшаецца і бадзёра едзе ў Віфлеем, каб паглядзець на немаўляці Хрыста, пакланіцца яму, прынесці свае дары. Гэта вельмі такая танцавальная, вясёлая калядка. І мы праспяваем яе. То бок будуть танці Са ще все-таки, як і погрожали нам. Я нават устану, каб нам са Святланай было зручней. Будзем трошки прытанцоўваць, гледачы і слухачы могуць таксама дома ці на рабочых месцах трошки патанцаваць разам з намі. Іспанская калядка «Con mi burrito sabanero». Маракасікі. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Y lucito mañanero ilumina mi sendero. Lucito mañanero ilumina mi sendero. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 tuki. Apúrate, mi burrito, todavía vamos a llegar. Tuki, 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 tuki. Apúrate, mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, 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 voy camino de Belén. Я зрозуміла таке буріто. Пробачте. А є ще якісь такі? Так, яшчэ ёсць англійская калядка, вельмі цікавая, «Тры караблі». Там расказваецца пра тое, што на караблях вязуць нейкія падарункі, і што гэта за скарбы, што гэта за падарункі. Аказваецца, што на гэтым караблі маракі вязуць Дзеву Марыю і младзенца Хрыста. Вось такая цікавая англійская калядка 17 стагоддзя у перакладзе на беларускую мову Наталлі Васілевіч. Тры караблі плылі сюды у дзень святы, у дзень святы. Тры караблі плылі сюды у дзень святы на світанні. А што за скарб вязлі яны у дзень святы, у дзень святы. А што за скарб вязлі яны у дзень святы на світанні. Марыю Дзеву і Хрыста у дзень святы, у дзень святы. Марыю Дзеву і Хрыста у дзень святы на світанні. Хай ім у ветра свеце дзве у дзень святы, у дзень святы. Хай ім у ветра свеце дзве у дзень святы на світанні. А вось і места Віфлеєм у дзень святы, у дзень святы. А вось і места Віфлеєм у дзень святы на світанні. Як не званіць цяпер званам у дзень святы, у дзень святы. Як не званіць цяпер званам у дзень святы на світанні. І як не заспяваць нам у дзень святы, у дзень святы. І як не заспяваць
Дякую вялікі. Я думаю, самы час зараз пазнаёміцца трошачкі з тымі, хто гэта ўсё у нас тут стварае. Гэта падарожжа каляднае. Вось я ўжо прадставіла вас, любая кіраўніцу хора. А хто яшчэ? Што за музыкі? Увогуле, у нашым хоры ў асноўным аматары спяваюць. Ёсць і рэаніматолог, і выхавацелькі дзіцячага садку, і бухгалтары, самыя розныя людзі розных прафесій, якія проста любяць спяваць, любяць беларушчыну, і таксама гэта вернікі шчырыя. Вось сёння до нас завіталі мульціінструменталіст Юрый Хілавец, артыст, цудоўны чалавек, Алена Тумаркіна, наш канцэртмайстар, выкладчык музычнай школе, Кацярына Семярыхіна, знаўца беларускага фальклору, таксама майстар ігры на дарбукі і іншых ударных інструментах. Вось таксама Вова, Варя, нашы салісты, Святлана Лазоўская, архітэктар па прафесіі, прашаптала, што яна сапраўды архітэктар, але спявае і выглядае проста амаль не лепей за ўсіх. Яна па сумяшчальніцтву наш касцюмер. Дапамагае нам прыгожа апранацца і сочыць, каб усе былі у гуморы. А таксама у нас вельмі цікавы ёсць удзельнік, гэта Сергій Горац. Ён бард, ён складае вершы, песні хрысціянскія, і папросім яго што-небудзь паказаць са сваіх твораў. Сергій Горац. Гэта песня загадка, тому што адразу складана зразумець, пра каго гэтая песня, але калі быць уважлівым ды слухаць словы, гэта становіцца больш-менш ачевідна. Мае назву «Знак». Як шмат там святла, і не
Вакаў доўгая. Зорка ў ношы, як дзень яркая. Гэта мой знак. Гэта мой знак. Гэта мой знак. Ось как-то так. Дякую, Сергій. Чекайте, не адкажыце адказ. У меня такая ідэя з'явілася. Давайте нашим слухачам скажем, тых, хто глядзяць, ось няхай напишуць. Так, І калі будзе правільны адказ, Про кого гэтая песня? ад якой асобы нават, Ёсць так? нават падарунок, у меня Ось. сумка торба Адзін ёсць. ці тры? Колькі першым просто? Ёсць нават тры. Тры, давайте, Падарункі першым я оставлю тром. студыі. Так, тады. хто адкажа правільна, альбо напіша, вось будуць падарункі Добра, добра. ад Сергія. Дзякуй вялікі. Дякую. І я так разумею, што падарожжа ўсё яшчэ працягваецца, так? Вяліка, шмат краін у Амаль свеце. даехалі да Францыі. Мгм. І праспяваем цікавую праванскую калядку 17 стагоддзя «Марш трох каралёў» у перакладзе Алены Міхаленкі. De bon matin, je rencontrai le train, de trois grandes voies qui allaient en voyage. De bon matin, je rencontrai le train, de trois grandes voies qui sur le grand chemin. Venaient d'abord les gardiens du corps, des gens armés avec plein de petits pages. Venaient d'abord les gardiens du corps, des gens armés dessus le juste corps. И шли цари з усходу Віфлієм, Яла їх заповнили в ети довгий шлях, бо народився Ісус Христос. Його знайти потрібно і учити. Я бачив величний караван, і шли охотники в золотих камзолах. Я бачив величний караван, з пажами їхали волхви цари. Я бачив сам тих мудрецов волхвов, проїхав Мірхіор Гаспари, Валтазар за іми, ослики везли дари багатые цару царов. Я бачив величний караван, і шли охотники в золотих камзолах. Я бачив величний караван, з пажами їхали волхви цари. Яны прийшли за зоркой Віфлієм, ка поклониться немовляті Христу. Йому принесли царские дары, коштовний ладан, смірну золотом. Щасливий я, що бачу трьох царов, які я шлях свой прийшли такі нелегкі, каб шанувати цудовне дитя, того, хто стане збавцем для людей.
Дякую вяліке. Тим часам у нас ужо слухачі пишуть, што па-першае круто спяваюць, перадаю вам вось. Па-другое, ўжо напісалі адказ на загадку Сергія, ці гэта хтосьці з мудрасоў з усходу. Бінго. Трэба назваць імя канкрэтнае ці не, ці не абавязкова. Гэта сапраўды правильны адказ, верно. Ёсць ужо у нас пераможца, тады вось будзе. І яшчэ пытанне задалі вам, ці ёсць дыск які-небудзь, які можна набыць, вось гэта ўсё аформлена ў нейкую такую? Пакуль не, аднак ёсць канал на Ютубе «Каляднае падарожжа», і там многія песні, якія з відэо, якія проста гукам запісаныя. Можна па пошук такі зрабіць «Каляднае падарожжа» і знайсці нас. Это цалкам, гэты цыкл так называецца «Каляднае падарожжа», просто Да, мы ўбіваеш, выдалі такія зборнічкі спецыяльныя, куды усе песні з нотамі надрукавалі. І самім зручна, і з людзьмі дзелімся. І яшчэ і на Ютуб загрузілі трошкі. У нас мала часу, мы яшчэ Так, у хацім нас мало. праспяваць. Канешне, вы абяцалі нам яшчэ якісь экзатычныя краіны. Індзейскую Так, калядку абавязково. Ісуса хатанія, Ісуса хатанія. Естен ялодецон ви Ісуса хатонья. Она ватен вадок вінон ванда скваента. Ех навчиш скватріва тонон ваниян рашая. Ісуса хатонья, а хатонья, Ісуса хатонья. У полі ночью пастухи овечек стерегли. Было холодно, при огне лежали на земле. Была молитва нездарма, им пешим с неба новина. Иисуса хатанья, а хатанья, Иисус народился нам. Спявають ангели з небес, хвали щасливі їм. У діви тихо на руках маленький плаче син. Дитя вколихває Яна і повторяє знов сама. Ісуса хатонья, а хатонья, Ісус народився нам. гэта індзейская, так? Індзейская калядка ў перакладзе Наталлі Васілевіч. Можа, Вельмі яшчэ прыгожа. грэчкую паспеем. Прыгожую грэческую калядку. Анархос Феос, візантыйскі тэкст старажытны. Припеўшых эрурем, эрурем, эру-эру-эрурем, як на кшталт нашага траляля. Не звяртайце увагі, гэта ў грэкаў такое траляля эрурем па-грэцку. Візантыйская калядка, беларускі тэкст Алены Міхаленка. Анархос Феос, катаве віке, кенти парфено катокісе. Анархос Феос, катаве віке, кенти парфено катокісе. Ерурем, ерурем, еру-еру-ерурем, ереде спіна. Сьогодні вічний Бог наражається, от пречистої Деви з'являється. Ерурем, ерурем, еру-еру-ерурем, Дева радуйся. Царству світу творця всього вокол, рятувати людей на землю прийшов. Ерурем, ерурем, еру-еру-ерурем, Дева радуйся.
Паспелі грэцкую яшчэ паспяваць. Ну вось яшчэ нашы слухачы пытаюцца пра як машыне слухаць. Ну хіба што пакуль ніяк, правільна? Пакуль толькі YouTube ёсць. Толькі YouTube, калі у вас ёсць у машыне YouTube, можна слухаць. Вось на радыё Марыя перакручваеце заново. Так, ну уже час у нас сапраўды, на жаль, падыходзіць да канцу. Я думаю, што будзе прыгожа завяршыць беларускай калядкай, так? Калі яшчэ Джингл Беллс. джингл не паспеем. Добра, беларуская калядка. Учора з вячора. Учора з вечора засвятила зору. Учора з вечора засвятила зора. Зора засвятила, свету звеселила. Зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила. Свету звеселился, Христос народился. Свету звеселился, Христос народился, Христос народился. Христово рождение людям на збавление. Христово рождение людям на збавление, людям на збавление. Люди, прибегайте, Христа привитайте. Христа привитайте, люди, прибегайте, Христа привитайте, Христа привитайте. Здоровы Здоровы бывайте, бывайте, нам коляду нам коляду дайте. Здоровы бывайте, нам коляду дайте, нам коляду дайте. Здоровы святкуйте, дайте, не шкодуйте. Здоровы святкуйте, дайте, не шкодуйте, дайте, не шкодуйте. Хор пілігрими на розных мовах пра радасную вестку, пра самую радасную вестку. Дзякуй вам вялікі ад мяне, ад вам нашых за слухачоў. Усяго добрага, здароўя, радасці і дапамогі Божай ва ўсіх справах. Дзякуй з Богом. З Богом. Будьте здоровенькі. Навіны каталіцкага свету. Дазвольце дзецям і не забараняйце ім прыходзіць да мяне, бо такім належыць валадарства нябеснае. Вы слухаеце